названий Утішителем, ти найвищий Богодар, життя криниця і любов, і узмацнення наших душ. Ти спасилаєш всім даром, бо маєш силу од Отця, про Сина овіцяний нам, ти множством моваў промовляв, своєю лаской освяти серце і розум нашия, і серце нам оздорові, і наші цноти узмацняй. Ти злого духа отгони, і супокоєм одари, завсюди за собою веди, і пробачення грешним дай. Дай простябе Отця спознать, і шлях до Сина покажи. Ти дух любові їх двоїх, вірим тобі во всі часи. Богу Отцю хвала завжди, і Сину у воскреслому, з Утішителю тобі хвала на вічні віки. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Любов Божия разлита в серцях наших, праз Духа Святого даденого нам. Аллилуйя. Дорогі брати і сестри, словом этой антифону розпочинаємо сьогоднішню урочистую святую мшу у день спаслання Святого Духа. Так як апостоли на 50-й день після Воскресення Христа збираємося разом у нашому вечернику, каб отримати обіцяного Духа Святого. Ісус Христос сьогоднішній день сповнив свою місію на землі до кінця, спосилаючи Духа Святого Сутішителя, який після небовшестя Ісуса Христа керує Костьолом, який усіх нас освячає. Брати і сестри, під час сьогоднішньої святої мши будемо молитися, особливим чином просити, каб наше серце були завжди відчинені на день Духа Святого, каб ми дозволяли Духу Святому нас переміняти, нас освячати, каб ми дозволяли Духу Святому вести нас, керувати нами у нашому житті, каб Він мог привести нас до святості і до вічного життя. На початку святої мши представимо Пану Богу наші інтенції, наші подяки, просьби, з якими сьогодні приходимо до Христового алтаря. Я эту святую мшу охверую інтенції померлих за святой пам'яті Франтишка і Веру, сім'ї Ляуковських, просячи доброго Бога, каб пробачив їм всі грехи і прийняв у своє небесне володарство. Тепер перепросимо Бога за наші грехи, каб ми могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амин.
Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. молимся. Божа, Ты простаемницу сённяшняга свята освячаешь свой костёл, які єднає все племена и народы. Наполнил весь свет дарами Духа Святого и одновил в сердцах верных плен Твоей ласки, якую мы отримали на початку обвящения Евангелия. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги Деяў апостолаў. Калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, якой нарадзіліся? Парфяне і мідзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі, Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі, Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезджыя рымляне, юдэі, празеліты, крыцяне і арабы, мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слово Божае. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі.
Благослови душа моя Пана. Пане Боже мой, Ты вельми великий, незліченные, Пане, Твои справы. Земля наполнилась Твоими створениями. Спашли, Пане, своего духа и однови облича земли. Ты забираешь ихний дух, и яны гинуть, и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь своего духа, и повстают яны. Ты обновляешь облича земли. Спашли, Пане, своего духа и обнови облича земли. Нехай слава Пана триває навеки, нехай Пан радуется справам своим, нехай буде милой Ему моя песня, и я буду радоваться у Пану. Спашли, Пане, своего духа и обнови облича земли. Czytanie послання святого апостола Павла до Коринтянам, брати. Ніхто не може сказати «Єзус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розныя ёсць дары, але той сам Дух. Розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той сам Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія, хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Христус. Бо ўсе мы адным духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным духам. Гэта Слово Божае. Пану Богу. Боже, Дух Святый, прийди, и небесного спошли нам светла Твоего струмень. Ойча убогих поспеши, сердцем правду покажи, и своей дары нам дай. Утешитель сердц людских, наимилейший гость у их, осолода стомленных, odpoczynek zmuczonych, woda dla pragnuчих, утешение плачучих. О, світло щасливое, в сердце углыбни кливое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж сирот створения, только небеспеком, что нечисто у нас обмый, что засохло оживи, что поранено злячи, что унылое схили, скривлено промым чини, холод сердца разогрей. Дай Твоим же верным,
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Миланы Христе Пану, дорогие браты и сестры, адзначаем сёння в касцёле адну з найбольш важных урачыстасцей на працягу літургічнага года, урачыстасць спаслання Духа Святога. Сёння ўзгадваем той урачысты момант, калі апосталы, сабраныя ў вячэрніку, атрымалі тое, што ім абяцаў Езус Христус, Духа Святога. І атрымаўшы гэтую незвычайную моц з вышыні, яны выходзяць з вячэрніка і ідуць на цэлы свет, каб занесці Евангелие, занесці збаўленне ўсім народам у самыя аддаленыя закуткі зямлі, каб усе народы, каб кожны чалавек мог спазнаць любоў і міласэрнасць Бога. І, браты і сёстры, мы сёння таксама, як христовыя вучні сённяшняга часу, збіраемся тут у нашай святыні і з радасцю хочам прыняць дары Духа Святога, каб зразумець Божую волю і каб гэтую Божую волю выконваць у нашым жыцці. Бо дапамога Духа Святога ў гэтым нам вельмі патрэбная. Увогуле, аднова, якую дае Дух Святы, аднаўляе аблічча зямлі, як мы спявалі ў сённяшнім псальме, вельмі патрэбна. Патрэбна для нашай зямлі, для нашых сем'яў, для кожнага з нас. Браты і сёстры, на працягу велікоднага перыяда, асабліва ўжо бліжэй да заканчэння велікоднага перыяду, мы шмат разважалі аб еднасці, бо Евангелие кіравала нашу увагу на гэтую тэму, аб еднасці, супакоі і радасці. Бо менавіта гэтыя тры цноты былі вельмі характэрнымі для першай супольнасці Касцёла, якую менавіта ажывіў, перамяніў Дух Святы. Еднасць, супакой і радасць. Дарагія браты і сёстры, гэтыя цноты таксама патрэбны і сёння нам, каб нашае жыццё было накіравана на Хрыста, каб мы ішлі дарогамі нашага жыцця да збаўлення разам з Христом. І так, як калісьці апосталам Езус Христус уваскрослы, які узышоў да Айца, спаслаў Духа Святога Суцяшальніка, таксама спасылае яго і нам, Суцяшыцеля Духа Праўды, каб мы, трываючы ў еднасці, крочылі за ім у сённяшнім свеце, у якім мы жывем. І, дарагія браты і сёстры, гэтае заданне, місія для кожнага з нас. Мы павінны ўсе разам, як супольнасць, узрастаць і будаваць нашае хрысціянскае жыццё. І для гэтага вельмі важна перажыць сённяшнюю урачыстасць, яшчэ раз сабе ўсвядоміць, як важную ролю ў нашым хрысціянскім жыцці адыгрывае Святы Дух, займае Святы Дух. Бо Святы Дух – гэта той, хто ажыўляе нас, той, хто намі кіруе, хто нас вядзе па слядах Езуса Хрыста.
І, дарагія браты і сёстры, сённяшняя ўрачыстасць гэта не проста успамін той гістарычнай падзеі, якая адбылася 2000 год таму назад, калі вучні спазналі і адчулі дзеянні Святога Духа ў сваім жыцці. Бо гэта быў толькі пачатак. Гэта быў менавіта дзень нараджэння Касцёла. А сёння мы таксама перажываем нанава гэтыя падзеі вячэрніка. І, дзякуючы веры, таксама можам атрымаць гэтыя самыя дары, можам атрымаць моц Духа Святога. І, дарагія браты і сёстры, менавіта сённяшняя літургія слова паказвае, наколькі важным у нашым жыцці з'яўляецца справа еднасці. Варта заўважыць, што менавіта у дзеях апосталаў, якія мы чулі ў першым чытанні, якія апісваюць менавіта пасланне Духа Святога, Святы Лука падкрэслівае, што калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. Больш таго, яшчэ раней святы Лука кажа, што на працягу 9 дзён, пачынаючы ад таго моманту, калі Езус Хрыстус узышоў на неба, на працягу 9 дзён апосталы разам з Марыяй, з іншымі вучнямі трывалі ў еднасці, разам збіраліся ў вячэрніку на малітве, усе разам былі. І, дарагія браты і сёстры, менавіта гэта вельмі важна, бо на гэтай еднасці грунтуецца, будуецца жыццё ўсёй касцёльнай супольнасці, бо еднасць гэта адна з такіх самых галоўных рысаў Касцёла. І зноў жа першае чытанне падкрэслівае таксама важнасць месца, дзе знаходзіліся ў гэты момант вучні. Яны збіраліся ў вячэрніку. У вячэрніку, дзе трошкі раней, у Вялікі чацвер, Езус Хрыстус сабраў сваіх апосталаў на апошнюю вячэру. Вячэрнік, дзе Езус Хрыстус цэлебраваў першую Еўхарыстыю, дзе Езус Хрыстус пакінуў нам, устанавіў гэты сакрамент, пакінуў нам яго, каб мы маглі жыць разам з ім, каб быць прысутным сярод нас. І, дарагія браты і сёстры, менавіта гэты вячэрнік з'яўляецца такім сімвалам еднасці, месцам, дзе пануе гэта еднасць, і асаблівым месцам, куды сыходзіць Дух Святы. І, дарагія браты і сёстры, менавіта сёння мы таксама збіраемся ў нашым вячэрніку, бо гэта таксама тое месца, дзе адбываецца Еўхарыстыя. Тыя самыя падзеі, якія адбываліся ў Вялікі чацвер, якія першая еўхарыстычная ахвяра, якую цэлебраваў сам Езус Хрыстус, яна адбываецца сёння і кожны дзень тут у нашай святыні на гэтым алтары. Гэта тая самая ахвяра, тая самая падзея. І таму, дарагія браты і сёстры, менавіта гэты наш вячэрнік таксама з'яўляецца сімвалам нашай еднасці, нашай парафіяльнай супольнасці. І вельмі важна, дарагія браты і сёстры, каб мы імкнуліся да гэтай еднасці, каб мы таксама прагнулі тут, у гэтым месцы, атрымаць абяцаныя нам дары Духа Святога, які нас умацуюць. Каб мы таксама менавіта тут чэрпалі сілы да спаўнення той місіі, якую нам давярае Езус Хрыстус. А менавіта, каб мы былі сведкамі у воскрослага Хрыста ў сённяшнім свеце. Каб мы нашым жыццём, нашымі ўчынкамі сведчылі пра Хрыста, пра ягоную любоў да кожнага чалавека, ягоную міласэрнасць. Таму, дарагія браты і сёстры, сёння тут падчас гэтай святой мшы мы збіраемся разам, бо нас збірае сам Хрыстус. Ён тут прысутны сярод нас, прысутны духоўна, бо сам Езус Хрыстус сказаў, што там, дзе збіраюцца двое альбо трое ў імя маё, там я є сярод іх. Але за некалькі момантаў таксама будзе прысутны тут фізічна у Еўхарыстыі, менавіта пад постаццю хлеба і віна. І мы можам яго прыняць у святой камуніі ў сваё сэрца. Таму, дарагія браты і сёстры, менавіта тут Езус Хрыстус нас збірае, каб даць нам абяцаныя дары Духа Святога, каб Ён нас ажыўляў, натхняў нашу супольнасць. І каб, дзякуючы гэтаму натхненню, мы будавалі паводле нашай веры, паводле Евангелія, нашае штодзённае хрысціянскае жыццё. І таму, дарагія браты і сёстры, менавіта гэтая вера вельмі нам патрэбна, нам неабходная, гэта еднасць у веры. Другая важная справа, пра якую сёння гаворыць літургія слова, гэта менавіта
сённяшняе Евангелие, якое падкрэслівае радасць з прысутнасці Езуса Хрыста. Вучні, апосталы, пасля таго, як Езус Христус быў прыбіты да крыжа, быў памёр і быў пахаваны, вучні збіраюцца зноў жа ў вячэрніку. Збіраюцца за закрытымі дзвярамі, бо сэрца іх напоўненае страхам. І менавіта ў гэты момант, у дзень Уваскрасення, вечарам прыходзіць да іх сам Езус Христус праз зачыненыя дзверы і кажа толькі два слова: «Супакой вам». І менавіта гэтая сустрэча з Езусам Христом Уваскрэслым цалкам перамяняе вучняў. Евангелие кажа, што узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. І менавіта, дарагія браты і сёстры, для першай супольнасці вучняў, для першых хрысціянаў было менавіта таксама гэта вельмі характэрна, радасць ад сустрэчы з Езусам Христом. Гэтая сустрэча перамяніла ўсё, бо на пачатку яны збіраліся і былі перапоўнены страхам. Але дастаткова, што Христус прыйшоў да іх, і ўсё змянілася. Яны ўзрадаваліся. Сэрца іх напоўнілася супакоем і радасцю. І, дарагія браты і сёстры, менавіта не толькі тады, але і сёння, і ў нашым жыцці прысутнасць Езуса Хрыста стварае зусім іншую атмасферу. Кожная сустрэча з Христом прыносіць чалавеку радасць. Дарагія браты і сёстры, варта менавіта паглядзець на нашае сэрца, на тое, што мы маем у сваім сэрцы, чым мы маем, як хрысціяне, гэтую радасць. Бо, вядома, шмат розных цяжкасцяў у жыцці мы маем, сутыкаемся з рознымі праблемамі, з цярпеннямі, гэтак далей. Але гэта не значыць, што у нашым сэрцы не можа быць радасць, бо менавіта вучні, апосталы з'яўляюцца добрым прыкладам. Нічога не змянілася, ўсё так ж юдэі хацелі іх схапіць, магчыма, хацелі іх таксама, так як Езуса Хрыста, абвінаваціць і забіць. Але калі яны адчулі прысутнасць Хрыста, ўсё змянілася. Усе гэтыя праблемы, усе гэтыя цяжкасці, пагрозы адышлі як бы на другі план. Бо Езус Христус сярод іх. Ён прыносіць супакой і радасць. Менавіта, дарагія браты і сёстры, варта нам паглядзець на сваё жыццё, ці сапраўды, не гледзячы на розныя праблемы, ці мы маем у сабе гэтую Христовую радасць, ці мы адчуваем яго прысутнасць побач з намі. І, дарагія браты і сёстры, менавіта гэта прычына нашай хрысціянскай радасці, сапраўднай радасці. Тое, што Збаўца прысутны сярод нас, прысутны ў сваім касцёле, ён з намі да канца свету, і ён прысутны ў маім жыцці, заўсёды побач са мною. Ён нас ніколі не пакідае так, як сам пра гэта сказаў. І менавіта, дарагія браты і сёстры, праўда аб гэтым павінна напаўняць нашае сэрца радасцю. Таксама праўда аб тым, што Езус Христус сваёй смерцю і з мёртвых паўстаннем перамог нашую смерць і даў нам магчымасць зноў паяднацца з Богам. Браты і сёстры, сённяшні наш удзел у святой імшы, у Еўхарыстыі, гэта наш вячэрнік. Гэта тое месца, дзе мы сустракаем Езуса Хрыста, дзе мы пазнаём блізкасць нашага Пана. І сёння, так як 2000 год таму, таксама і на нас сыходзіць Дух Святы у ціхім натхненні і хоча перамяніць наша жыццё, хоча нас асвяціць. І, дарагія браты і сёстры, калі апосталы напоўніліся Духам Святым, то, як мы чулі, пачалі прамаўляць на розных мовах, так што ўсе людзі іх разумелі. Бо, як кажа сённяшняе другое чытанне, святы Павел апостол, што ўсе дары заўсёды служаць дабру супольнасці, дабру касцёла і таксама асвячэнню кожнага верніка. І, дарагія браты і сёстры, сёння Дух Святы таксама прыходзіць да нас. Але ці мы дазволім Яму увайсці ў нашае сэрца? Ці мы дазволім Яму напоўніць нас сваімі дарамі, сваёю моцаю? Ці мы будзем паслухмянымі натхненнем Духа Святога сёння і кожны дзень нашага жыцця? Ці мы будзем слухаць тое, што кажа нам Дух Святы, ці будзем слухаць толькі сваё ўласнае меркаванне? Браты і сёстры, будзем сёння асаблівым чынам прасіць, каб Дух Святы, якога мы хочам атрымаць,
каб Ён надзяляў нас патрэбнымі дарамі, а асабліва дарам еднасці, дарам супакою і дарам сапраўднай хрысціянскай радасці. Бо ўсё гэта вядзе да таго, што мы ўзрастаем у любові да Бога і да іншага чалавека, а менавіта любоў. Гэта самае важнае, цэнтральнае месца займае ў нашым хрысціянскім жыцці, у нашым крочанні за Езусам Христом. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. У дзень спаслання Духа Святога ўзнясём нашы супольныя просьбы да Бога. Молімся за святы касцёл, каб усіх яго вернікаў ажыўляў Духу Воскрослага Христа, Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб вучэнне Христа, якое Ён нясе ўсім людзям, паспрыяла ўсталявання супакою і міру ў свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто падчас велікодных дзён прыняў сакрамент хросту, каб умацаваныя дарамі Духа Святога яны былі сапраўднымі сведкамі Христа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за краіны, дзе хрысціяне сустракаюцца з вялікімі цяжкасцямі ў вызнаванні сваёй веры, каб атрымалі падтрымку і суцяшэнне Духа Святога. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Францішка і веру сям'і Ляўковскіх, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб дарамі Духа Святога мы былі ўмацаваныя ў веры і надзеі. Цябе просім. Ойче, Ты навекі з'яднаў нас у сваёй любові, учыні, каб хвала з мёртвых паўстання Твайго Сына і моц Духа Святога вялі нас да глыбейшага пазнання Тваіх таямніцаў. Праз Христа, Пана нашага. Дух Найсвятейший, я прагну, каб да мяне Ты прыйшоў. Дух Наймацнейшы, мудрэйшы, радасць, спакой для душы. Мудростью будь своим деткам, бачить сляпым дай Твой свет. Не одыходь, дай надею, все, что мое, будь Твоим. Ты, як крыніца ў пустыні, моцаю для наших душ. Твайго ацалення вылечыць сэрца маё. Хай моц Твайго ацалення вылечыць сэрца маё. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх
на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Просим Тебе, Отче Небесный, ученик об Дух Святый, да нам глубее зразуметь таємницю Eucharystycznych вяри и привел нас до полного познания правды праз Христа Пана нашего. Амин. Пан с вами, И с Духом Твоим угору сердце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Христе, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнаванні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его любови разом с папом нашим Львом, 14-м біскупом нашим Владимиром и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надеї на воскрешення, про Франтишка и Веру, и про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, и дозволь ему бачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, в едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником,
со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и всеми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Amen. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одари Тебя супокоем и едностью, и живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов, поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Струмень, что души насыщает, дар мудрости дозволь спознать, ка правда Божия святая могла роскошей сердца устать. Небесный светоч, Дух Святый,
Огонь, что думки очищает, дар розуму постигнуть дай. Недосконалость каплюдская, обвещанный спознала рай. Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов, поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Промень завоблоков просветления, ласкавый рады дар спошли, по воле Божией кап створение жило покорно на земли. Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов, поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами, заховай, просим, спасланую нам ласку, каб действенным был у нас дар Духа Святого, а духовной по силе да помог нам досягнуть вечного откупления праз Христа Пана нашего. Амин. Паслухаем парафіяльні об'яви. Сьогодні відзначаємо урочистість послання Духа Святого. Сьогодні можна отримати повний відпуст на звичайних умовах за уділ у публічному співі гімна до Духа Святого, що ми зробили на початку Святої Мши. Сьогодні так само закінчується Великодний період. Завтра традиційний другий день Зелених святів. Костел відзначає свято Найсвятейшої Панни Марії, Маті Костела. Святые имши в нашем костеле у 8, 10 и 18 годин. Червенское набоженство после святой имши у 10 и 18 годин. У 7:30 годинки до Маті Божией. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у сераду ўспамін святого Барнабы, апостола, у чацвер свята Езуса Христа, Найсвятейшага і вечнага святара. У пятніцу ўспамін святого Антонія Падуанскага, святара і доктара касцёла. В нашем костеле на одной из колонн, там по левому боку, знаходится образ гэтага святого, тому запрашаем на святую мшу, каб ушанаваць святого Антонія. Ружанец для кола живого ружанца святого Антонія у 8:30. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 до поўначы. Адпуст святого Антонія у Жупранах у пятніцу у 19 гадзін. Наступную нядзелю будзем азначаць урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. Таксама наступная недзеля гэта 15-й дзень месяца, дзень міласэрнасці, і таксама 111-я гадавіна святарскіх пасвячэнняў нашага благаслаўлёнага ксяндза Міхала Сапоцкі. З 13 гадзін будзе магчымасць адорацыі Найсвяцейшага сакраменту, а ў 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці, святая імша Божай міласэрнасці. У гэты дзень асаблівым чынам молімся за ўсіх святароў, звязаных з нашай парафіяй. Наступную нядзелю святая імша у капліцы ў Маствілішках у 14 гадзін. Наступную нядзелю ў нашу парафію прыедзе отец Віктор Мелешка, францішканін з удзела Віцебскай дыяцэзіі. Отец Віктор на працягу дня будзе абвяшчаць Божае Слова, пасля кожнай святой імшы будзе збіраць ахвяраванні ў скарбонку на будаўніцтва рэкалекцыйнага дома для дзяцей і моладзі. Заахвочваем дапамагчы, хто мае такую магчымасць. 27 чэрвеня ў 19:30 у нашым касцёле адбудзецца канцэрт сімфанічнага аркестра Гродзенскай капэлы «Божественные мелодии времена и эпохи». Прагучаць творы Баха, Моцарта, Вівальдзі і іншых. Кошт квітка 30 рублёў.
Звяртацца можна да нашай пані Анні, арганісткі, альбо ў парафіяльны кіоск. Сапраўды запрашаем усіх, заахвочваем скарыстацца з гэтай магчымасці, бо сапраўды вельмі высокі ўзровень музыкі, музыкі, якая сапраўды мае глыбокае і сімвалічнае значэнне, мае ў сабе духа. Бо, вядома, можа, многія б з большай радасцю хацелі б схадзіць на Стаса Міхайлава ці там на рукі вверх з'ездзіць, пабыць. Але, праўды, таксама такая музыка ў нашым жыцці патрэбная, каб узбагачацца духоўна. Творы тых знакамітых кампазітараў, якія духоўныя, зноў жа, творы, якія на працягу стагоддзяў дапамагалі людзям з'яднацца з Богам. І аркестрам сімфанічным нашай гродзенскай капэлы, якая сапраўды мае высокі ўзровень. Не трэба нікуды ехаць, що тут на месцы, не трэба шукаць ці ў Гродна, ці ў Мінску. Але тут у нашым касцёле будзе канцэрт, таму варта скарыстацца з такой магчымасці, сардэчна запрашаем. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Александр Гаўлас і Ангеліна Чайкі, якія пажывуць на вуліцы Савецкай, першая аб'ява, і Вадзім Баркоўскі і Дар'я Баркоўская, сям'і Дуброўскі, якія жывуць на вуліцы Міцкевіча, другая аб'ява. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне: Чэслаў Карней, 74 гады, Эдвард Баброўскі, 84 гады, Рамуальда Гарлуковіч, 90 гадоў, Ян Наумец, 54 гады, Ванда Рухлевіч, 89 гадоў і Дмітрый Лаўнікоўскі, 45 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверу новараспачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай памолімся за святароў, звязаных з нашай парафіяй, паходжаннем або паслугай. Твоей абароне аддаемся, святая Богородица, наших патрэбах, не пагарчай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцешальница наша. Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Дзякуй усім за дар супольнай малітвы, жадаем усім пабожнага перажывання сённяшняй нядзелі, таксама радаснага святкавання сённяшніх святаў, урачыстасці, самаплённага тыдня, працы і спаўнення нашых абавязкаў, і на гэты тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі! И с Духом Твоим. Бог Отец святла, які сёння спаслаў сваім апостолам авяцанага суцяшальніка і напоўні ім святлом іх сэрцы, няхай благословіць вас і надзеліць дарамі Святога Духа. Амен. Няхай агонь Святога Духа, які з'явіўся над вучнямі, ачысціць вашыя сэрцы ад грахоў і напоўніць вас святлом нябесным. Амен. Дух Святы, які паяднаў розныя народы ў вызнаванні адзінай веры, няхай вас умацуе ў гэтай веры і здзейсніць вашую надзею сузіраць Бога ў небе. Амен. Благословення всемогутнага Бога, Отца і Сына і Духа Святого, няхай сидзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа, аллелуя, аллелуя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Дух Святый, освяти, освяти, супокою сердца мне принеси, принеси, перед величу Твоей я схилюся, Боже мой, сподяюся я почуть голос Твой, перед величу
Твоей. Я схилюся, Боже мой, сподяюся я почуть голос Твой. Весель się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.